Вы калі-небудзь задумываліся, што дом можа быць чымсьці больш, чым проста будынак? Менавіта тут я правёў свае лепшыя і самыя дзіўныя каляды. Ты бачыў гэта? Гэта той самы дом, і малец вярнуўся. Але зараз ён ужо не дзіця. Мяркую, у яго яшчэ ёсць усе гэтыя пасткі. Некаторыя рэчы ніколі не змяняюцца. Звяртанне. Спадзяюся, вы сумавалі па мне.